Прыйшло новае паступленне, альбо, як кажуць у нашай музычнай скарбонцы. Так што давайте хуценька па ім пройдземся. І першым пунктам, як вы маглі здагадацца, пойдуць металічныя казу ў чорным і фіялетавым колерах. На гэтых інструментах трэба іграць з дапамогай голасу, так што яны ідэальна падыдуць як тым, хто толькі знаёміцца з музыкай, так і тым, у каго занятыя рукі. І не тым, аб чым вы падумалі, а ігрой на інструменце. Працягваем тэму інструментаў барабаннымі палачкамі, але каб пра іх расказаць, трэба выключыць святло. Гэтыя палачкі святлівыя. Унутры іх знаходзіцца светладыёд, які ўключаецца аўтаматычна падчас ігры і такім чынам прыцягвае да вас увагу ўсіх слухачоў. У наяўнасці палачкі чырвонага і сіняга колераў. Вяртаемся ў святло з вось такой вялікай каробкай, а ўнутры гэтай каробкі ваза, музычныя каты. Цудоўнае дапаўненне інтэр'еру для музыкантаў-аматараў кветак. Апошняй навіначкай стане неверагоднай прыгажосці брошка скрыпічны ключ, упрыгожаная стразамі і жамчужынамі. Нават дадатковых слоў не трэба. Ну і яшчэ варта паведаміць, што мы папоўнілі запасы калімб мядзведзікаў і кулонаў у выглядзе мініяцюрных губных гармонікаў. Вось такі ў нас сёння абнаўленні. Усе тавары ўжо даступныя на сайце, так што заказвайце іх самастойна альбо завітвайце ў наш шоурум у Мінску, альбо пішыце ў любых сацыяльных сетках, і мы самі дапаможам вам аформіць заказ. Да пабачэння!